Усім прывітанне. Калі ласка, тыя, хто нас бачыць ці не бачыць. Калі ласка, напішыце, ці нас добра бачна. Ну, пакуль нас ніхто не глядзіць, але нічога. Вось. Нядзеля, ясна, што ўсе занятыя. Вось, адзін чалавек з'явіўся. Добра. Вітаю ўсіх на сённяшнім стрыме Аба, канала Аба. І ён сёння якраз такі і прысвечаны Аба. Вось, бо літаральна некалькі дзён таму нам спомнілася 4 гады і прыйшла такая ідэя паразмаўляць пра гэта, узгадаць, як гэта адбывалася, што мы адчувалі ў той момант, як мы адзін аднаго пачыналі, даведваліся, знаёміліся. І сёння я хачу пазнаёміць вас з абаўцамі, з тымі, якія пачыналі, былі ад самага пачатку, вось такія самыя загартаваныя. Тады пачнем. Сяржук і Воля, прадстаўцеся, калі ласка, хто вы, што вы, адкуль вы, калі ласка. Прывітанне, сябры, мне завуцца Сяржук Шаліга, і я тут на гэтым стрыме, і па жыццю прадстаўляю суполку Беларусь Freedom Philadelphia. Добрый вечер усім. Мяне завуць Ольга Шалыга. Я таксама прадстаўляю суполку Беларусь Freedom Philadelphia і таксама Аба. Дзякуй. Філіп з Флориды, Тампа. Дзякуй. І мяне зваць Надзея Нортон, я з Сан-Францыска, Каліфорнія. Вось. Хачу сказаць на пачатку, што для мяне заснаванне Аба мае такіх як 3 этапа. То бок першапачатковая гэта калі Ганна з Нью-Йорка і Жанна з Чыкага і мы стэлефанаваліся летом 2020 году і доўга размаўлялі і вырашылі пра тое, што неабходна неяк згуртавацца. Бо ясна, што закручваецца хваля, бачна ўжо нават па Фейсбуку, напрыклад, было бачна, што то там мітынгі праводзяцца, то там людзі ладзяць акцыі салідарнасці. І мы вырашылі, што, канешне, найлепш каардынавацца, тым больш, мы так шырока раскіданы па ўсёй краіне. Вось. І тады з'явілася ідэя, што мы зробім гэтую суполку, і умоўна, і я проста зрабіла саму нашу суполку, у якой мы, уласна кажучы, і все сустрэліся. Вось. І такім чынам, гэта такая адна з характэрных рысаў беларускай рэвалюцыі, як цяпер уже праз 4 гады кажуць, што яна першапачаткова, асабліва дыаспара, то бок это digital, то бок все рабілася на лічбавых платформах і іх з вельмі шырокім выкарыстаннем. Вось. І такім чынам мы пачалі далучаць актыўных людзей, каго ведалі, нават каго не ведалі, канешне, першапачаткова размаўлялі, тлумачылі, што адбываецца, і тыя людзі, хто згаджаліся, тыя далучаліся. Вось. І гэта, я проста згадую зараз свае ўражанні, што проста было такое, вельмі глыбокае пачуццё патрэбы гэта зрабіць. І ты проста, я помню, я бамбіла там кожны дзень па некалькі, па 4-5 размоў з людзьмі, зусім, в прынцыпе, незнаёмымі, і людзі, в прынцыпе, далучаліся. І такім чынам мы прыйшлі да 26 верасня, якраз калі суполка сама створана была, і там літаральна праз пару дзён ці ледзь не наступны дзень мы першы раз сустрэліся. Вось. Ці памятаеце вы нашу першую сустрэчу в Зуме? Ці не першую? Якую памятаеце? Якія ўражанні былі? Я памятаю нашу першую сустрэчу, і тут вельмі цікавы момант, таму што мы з Сяржуком, напэўна, былі тымі самымі людзьмі, якіх ніхто не ведаў. Мы толькі пачалі нашы акцыі ў Філадэлфіі, і мы ніколі
ніколі не былі знаёмыя з табой, Надзея, з Ганнай, з Жаннай. І я памятаю, нас запрасілі на гэты сазвон, і маё першае ўражанне было столькі людзей, якія размаўляюць на такой прыгожай беларускай мове. І такая была энергетика. Тое, што ты казала, што была такая патрэбнасць падзяліцца, была патрэбнасць быць разам усім. Гэта тое, што вот я адчувала на той момант. Маё першае такое пачуццё было, што я тут раблю. Вось такі просты хлопец з Філадельфіі, які как бы, ну, там зрабіў, мабыць, на той момант там 2 ці 3 там нейкія акцыі, імпрэзы. Ось, і я тут сиджу на гэтым зуме з там заснавальніцай вялізнейшай беларуска-амерыканскай Facebook суполкі, там кіраўнік праекта Анит Халбай, там актывіст з там суполкі Чикаго, там на вялізнейшай, ось, які там распавядалі пра тыя праекты, над якімі яны працавалі. І ось такое пытанне у мяне было, што чаму як я сюды попаў, трапіў. І гэта першы шок. І другі шок, то, што Оля уже сказала, што усе, ну, амаль усе размаўлялі по-беларуску. І на той момант, гэта было 4 гады таму, я был 100% рускамоўны, то есть я мог держать. Ну, я хочу все ж таки тут за увагу зрабіць ремарку, што не ўсе размаўлялі насамрэч некалькі чалавек. Вось. Не буду зараз казаць, хто дакладна, але агульная маса якраз таки не размаўляла по-беларуску. Бачыш, да, гэта ў мяне такое, как бы, маё адчуццё, што попаў туды не слышучы і не будучы у беларускамоўным асяроддзі до таго. Таму даже калі там 2 чалавекі размаўляюць по-беларуску, гэта уже, как бы, знаешь, адчуваецца, што ўсё вокруг такое вот беларускае наше. Ну так, такі шок быў. Уражанне. Так. Ну, і тут я просто хочу таксама, мне здаецца, дарэчы, да гэтага эфіра сказаць такі момант, што якраз такі, вот калі мы сабраліся ў восені 2020 году, да, была адметная рыса, што як бы большая частка гаварыла па-руску, некаторыя гаварылі па-беларуску, але нават, ну, не дамаўляючыся, то бок не было, ну, як бы ніякага непаразумення, да, то бок было самае галоўнае паразумецца, ужо хто на якой мове, гэта ўжо было, ну, скажем так, другаснае, але літаральна, напэўна, ну, змены пачалі адбывацца, напэўна, ўжо ў 21 годзе, калі людзі пакрысе, знаходзячыся, ну, тады мы сустракаліся кожны тыдзень, калі вы памятаеце, вось, у гэтым беларускамоўным асяродку пачалі пераходзіць. І вот сёння, зараз Сяржук і Воля з намі размаўляюць па-беларуску, і, ну, як бы і не скажаш, што вы калісьці на гэтай мове і не размаўлялі. Вось, поэтому гэта такая, ну, я вельмі ганаруся і тымі людзьмі, хто перайшоў на беларускую мову, і гэта такое пацверджанне, што калі ты маеш асяродак, дзе хтосьці гаворыць, ты стала слухаеш і потым уключаешься сам. Да. Так, Філіп, раскажы, калі ласка, што якія ў цябе былі ад першых нашых сустрэч ўражанні? Мне падаецца, я далучыўся ў кастрычніку, гэта не быў гэты першы сазвон, але ж мне падаецца, што я далучыўся праз гэтую нашу мінесотаўскую мафію. Яны мяне далучылі неяк. Бачиш, а мне здаецца, што я з табой размаўляла. Мне падаецца, не першы. Па-першае, гэта было хлопцы з Мінесоты. Вось. І, слухай, ну, ты права ў тым, што была патрэба нешта рабіць, і мы шукалі адзін аднога, так, па ўсёй краіне, і
Канешне, калі далучыліся, калі пачалі кожны распавядаць пра гэтыя акцыі, хто над чым працуе, хто што робіць, гэта вельмі ўражала. І вось гэта яднанне, вось гэты адзіная мэта, якую мы маем вось да сённяшняга дня і працягваем рабіць нешта сумеснае. Вось гэта такі асноўны момант, які дапамагае ісці наперад разам і рабіць нешта яшчэ. Вось. І гэта ўражанне і на па сей дзень. Яно засталося, і мне падаецца, гэта тое, што нас яднае, адзіная мэта. Згодна, бо і яднае, і я б сказала, што яшчэ падтрымлівае, да, потому што такое, ну, памятаеце, да, калі там літаральна верасень, потым кастрычнік, і насамрэч ужо ў лістападзе, да, калі было бачна, што пратэст ідзе дадолу, то бок пачалася гэтая роспач і гэтак далей, наколькі, ну і плюс, конечно, гэтыя арэлі, да, моцныя, такі высокі ўздым, такая надзея, да, што вось яно, вот можна дакрануцца, у меня аж зараз дрыжакі. І потым такое хух уніз, і мне здаецца, што вось гэта нашыя сустрэчы неверагодна проста падтрымлівалі адзін аднаго, што у кагосьці там настрой спадае, нейкая ўжо дэпрэсія, гэтак далей, тут хтосьці заходзіць, кажа, а вот мы там што-то зладзілі, а там гэта пашло, а што вы зрабілі, а давайте мы, і вот это вот, мне здаецца, мы гэты нейкі такі мячык да гэтага часу адзін да драго, а енчык, да, перадаем, і здавалася б ужо самыя такія, ну вот, зараз, да, уже 4 гады, і, у прынцыпу, ну, як бы, пакуль да пераменаў невядома, колькі нам засталося, але ж, ну, працягваем бамбіць, падтрымліваць аднаго, поэтому гэтым круто. Вот, памятаеш, як хутка мы вырашалі пытанні, любыя пытанні. Трэба было нешта вырашыць, адзіны сазвон, там 2 гадзіны сазвон, бам-бам-бам. Так, гэта тое, што нас моцна адрознівае зараз, да. Ну, гэта на хвалі, гэта на адной хвалі, мэта блізкая, вось, і, ну, і, напэўна, не было яшчэ тады інстытуцыяналізацыі, напэўна, штось такое. Ну, так, гэта, мабыць, уплывае зараз, але ж все роўна мы маем тую магчымасць, якую не маюць большасць за тых старых арганізацый, вось гэта flexible, і тое, што мы можам, і мы гэта выкарыстоўваем, вырашаць пытанні вельмі хутка і вельмі зручна і проста. Вось гэты нетворкінг, які мы маем там па ўсей краіне, ён вельмі дапамагае. Гэта таксама адзін вельмі моцны плюс да нас. Згодна, і хочу нагадаць нашим гледачам, па-перша, вялікі дзякуй, што вы далучыліся, дзякуй за ваши віншаванні. Калі маеце пытанні, магчыма, калі ласка, мы адкажам, пішыце ў каментарах, абавязкова прачытаем. Так, спадарства шалігаў, што маеце сказаць на гэты конт? І вы завіслі? Не, все добре, мы тут анмьютались. Так само я хотел додать, что ну, мы организация все еще вельми молодая, вот, тому мы не поспели еще обрасти бюрократией, и вот я думаю, это одна из часток эффективности нашей коммуникации, потому что мы как бы почали з чату нейкіх там аднадумцаў, які потым сталі сябрамі, ось, і мы застаемся сябрамі, і таму любыя пытанні, вот мы маем такую магчымасць зараз вырабляць вельмі хутка, вельмі проста по свайму такому как бы сяброўскаму нетворк. Я думаю, что там далей я жадаю, каб АБА не страціла гэтую эфектыўнасць, калі там праз 10-20 гадоў уже, мабыць, нас не будзе, ось, прыйдуць там новыя, ось, чальцы, но каб яны заставілі вось гэту вот эфектыўную камунікацыю. Дзякуй, што дадаў пра чальцоў, бо праз 10-20 год я яшчэ планую быць. Калі не чальцом, дакладна тут. Ва ўсіх розных, да. Ну, і я хочу таксама зараз скарыстацца момантам, менавіта ў гэтым стрыме, яшчэ раз сказаць, выказаць словы падзякі
усім людзям, які калі-небудзь былі датычныя да АБА, ну, або да, так сказать, папярэдніцы АБА. Гэтых людзей было даволі шмат. Прыйдзе час, я думаю, што мы зможам сказаць іх імёны і адзначыць іх унёсак абавязкова. Але вялікі дзякуй, бо вы былі у любым выпадку такімі цаглінкамі, на якім пакрысе будавалася наша асацыяцыя, ну і фактычна яна і працягваецца будавацца, яна увесь час у стадыі фармавання. Поэтому дзякуй вам вялікі, што былі з намі ў 20-м, 21-м, 22-м, 23-м, 24-м. Ну і, канешне, мы заўжды для вас адкрытыя дзверы да вяртання ў розных іпастасях. Наступны момант нашай, так сказать, заснавання АБА, гэта якраз такі, можа быць, памятаеце, да, пачалася дыскусія, да? Ну, яна, в прынцыпе, была даволі натуральная, што трэба ўсё ж такі неяк это афіцыйна зарэгістраваць. І, в прынцыпе, у нас, за выключэннем, здаецца, некалькіх чалавек была згода, былі пару чалавек, хто лічыў, што якраз такі я памятаю, што незгода палягала на тым, што мы якраз такі і згубім гэтую дынамічнасць, што яна нам будзе перашкодай. У гэтым сэнсе, ну, у пэўным ступені яны мелі рацыю, да, потому что любая, конечно, арганізацыйная структура, она уже не настолькі дынамічная, як просто там суполка ў Фейсбуку ці там чацік і яшчэ штосьці. Ну, але ж мы ўсё ж такі прыйшлі да агульнай згоды, прагаласавалі, ўсё згодна дэмакратычным прынцыпам за ўтварэнне. І даволі доўга таксама абмяркоўвалі назву. Але ж калі Ганна Шарко, Ганна, прывітанне, прапанавала, так сказать, ахвяравала, можна сказаць, гэтую назву Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы, яна проста абсалютна перамагла, бо, ну, як бы цалкам адлюстроўвала фактычна нашу ідэю, да, то бок асацыяцыя беларусаў у Амерыцы. І так мы зарэгістраваліся, гэта быў самы пачатак красавіка 2021 году. І тады паўстала у нас, з'явілася лога, і мы тады ўжо, калі памятаеце, так, Сержук, ты, можа, пра лога скажаш, бо ты... Так, я ты калі пачала распавядаць пра то, як радзілося імя, я такой, окей, я ведаю, пра што мне сказаць наступным чынам. Калі хто не ведае, што азначае лога АБА, калі вы паглядзіце на эту нашу такую маленькую парасон, то гэта так і ёсць. Чаму парасон? Таму што АБА гэта асацыяцыя, гэта арганізацыя, якая як такім парасончыкам накрывае ўсе злучаныя штаты, і пад гэтым парасонам ужо збіраюцца іншыя суполкі, якія находзяць пад ім гэтую такую зону працы, зону комфорта, зону бяспекі, скажем так. Пляцоўку, дзе ўсе могуць сустрэцца, абмеркаваць штосьці вырашыць, создаць нейкія новыя праекты, прэзы, так далее. То есть можно много таких привести разных алегорый, але ж галоўнае так, што гэта наша такая маленькая даха. І таксама вельмі сімвалічна тое, што гэта лога для нас стварыла дзяўчынка Алёна. Яна была адна з актыўных удзельнікаў пратэстаў у 2020 года ў Беларусі. Яна художніца, і пасля рэвалюцыі яна павінна была бежаць і зараз жыве ў Польшчы. І гэта такая, знаете, глобальная такая кооперация, что ствараецца агульнаамерыканская арганізацыя тут, а лога для нас вытварае беларуска, якая зараз жыве ў Польшчы.
Дзякуй за гэты дадатак і зноў-такі тут я перад тым як перайсці ўжо да, так сказаць, напэўна для нас найбольш хвалюючай часткі, што я хочу сказаць, што вось усе гэтыя атрымліваецца там 6-7 месяцаў, да, то бок мы, ну вось уявіце, наколькі быў моцны запал і жаданне нейкай сустрэчы і гэтак далей, што мы сустракаліся штотыдзень і нават вот фактычна, напэўна, я нават не памятаю год дакладна, мы здаецца, ну можна будзе паглядзець, то бок мы толькі ўжо пасля все ж таки вырашылі, што трэба пераходзіць на раз на 2 тыдні, і зараз мы сустракаемся, паседжанні барда, ну, адбываецца кожныя 2 тыдні, але настолькі нам, я вельмі памятаю, што вот, ну, хочется яшчэ раз про гэта казаць, што нібыта гэта онлайн, ты вось бачыш людзей, большую частку ніколі ў жыцці нават не бачыў, но я фактычна, напэўна, нікога асабіста і не бачыла. Вот я зараз думаю і разумею, што да, з тых, хто быў, то бок ні з кім, былі знаёмыя, ну, але зноў-такі онлайн, да, але так і не бачыліся. І вось гэтыя паўгады так яно адбывалася, а потым Сяржуку, які з'яўляецца у нас такім генератарам ідэй, вось, прыйшла цудоўная ідэя, што у яго дзень народзінаў у траўні, і таксама у мяне дзень народзінаў у траўні. Вось, і чаму б нам гэта, так сказаць, не выкарыстаць і сустрэцца. Вось. І я памятаю, калі толькі пачаўся, вы памятаеце, да, фармавацца гэты чацік, ўжо просто тады, ну, хацелася выпрыгнуць, там, я не ведаю, са штаноў і ўжо ляцець у гэтую Філадельфію, каб толькі пабачыцца. Вось, гэта, конечно, ну, да гэта я вот зараз адчуваю, і ты як бы туды як бы пераносішся ў тыя часы, як мы толькі рыхтаваліся да гэтай сустрэчы. Вось, і, ну, можа, вы падзеліцеся, як гэта адбылося, я потым дадам. Вось, я памятаю, як прыехаў Філіп. Да. І нас там, да, сколькі, 10 чалавек, да, было, 10 чалавек 6 ці 7 штатаў. І гэта фактычна быў такі трэці этап ужо заснавання АБА, то бок, калі мы сустрэліся ўжывую, вось упершыню праз гэтыя месяцы, ну і далі прэзентацыю ў Філадельфіі аб заснаванні і адкрыцці новай асацыяцыі. Вось, падзяліцеся сваімі ўражаннямі, як мы сустракаліся, як правялі гэтыя выходныя. Незабываемыя. Ну, мне падаецца, на гэтай сустрэчы нарадзілася душа арганізацыі. Гэта тое, што нас усіх аб'яднала, мы развіртуалілись, і вось так, ты права, вось тая сустрэча, яна была, ну, нейкай неверагоднай. Ну, вось усе тыя эмоцыі, якія мы тады атрымалі, усе яны вось кожны дзень у памяці мы з імі жывем, і мне падаецца, гэта адзін з найбольш такіх яскравых момантаў нашай сумеснай працы, калі мы ўсе вось абдымались, там, здорова! Памятаеш, як вось упершыню тады, там, калі мы абдымались, там, Як сустрэў табе цягніка на станцыі. Так, я з дачкой тады даехаў, і гэта, ну, слухай, гэта такое, што падавалася, што мы друг друга ведаем там нават гадамі, ну, і вось, але ж гэта быў толькі Zoom з вертам. Мне падаецца, ты бачыла, не, з Жаннай ці з Ганнай да гэтым, не? Ніколі? Гэта быў толькі нейкі там віртуальны контакт? Да, толькі віртуальны. Слухай, ну круто, ну але вось з тымі людзьмі, ну і вось там была душа, там вось была песня, там была душа, там была вельмі моцная такая пазітыўная эмоцыя, якая нас всіх аб'яднала. Гэта было вельмі круто. Гэта было у той самы час, калі гэта патрэбна было адбыцца. Вось гэта было вельмі, вельмі своечасова. Гэта назаўжды будзе з намі. Ты вельмі точна гэта замеціў, што было такое адчуццё, што мы на самой справе такія сябры там з дзяцінства, якія, мабыць, там не сустракались там нейкі час, і вось побачылі зноў, і гэта было просто неверагодна. Як такое магло здарыцца? Людзі, якія ніколі до таго, там, крові зумаў,
не бачили друг друга. Вот откуда такая взялась такая энергия, такой магнитизм. Синергия, я бы нават сказала. Так. Синергия, exactly. І люди, які різні, з різних кінців Білорусі, з різних кінців Злучених Штатів. Розний бекграунд. Різний бекграунд, різний зрост, і усі... О, то я навіть, я не пам'ятаю, кому я казала, коли ви усі були тут, Янковському. Я ему сказала: Саша, у меня сегодня душа пеет. И она у меня пела, я на меня вот пела просто нон-стоп. Я хочу сказаць вам дзякуй вялікі сямейству Шалігаў. Ну, вы як тады сталі, так і фактычна застаецеся на сённяшні дзень такой адзінай рэзідэнцыяй АБА, хоць мы там разам не так часта збіраемся, але калі нехта вакол, то абавязкова да вас, то бок яно як магнітам вы да гэтага часу прыцягваеце. Да, Філіпе, класна, што звярнуў увагу, што пра нейкую вот своечасовасць, да, вот пра душу, што да, мы просто мы і так ляцелі як ракета, а потым просто яшчэ больш, то бок уже залілі сабе гэтага топліва там, я не ведаю, на колькі гадоў наперад. Мне здаецца, добрая практыка, калі там, напрыклад, з'яўляюцца нейкія там непаразуменні, сумненні, або уже хочацца там give up і все такое, вось можна глядзець здымачкі, згадваць тую сустрэчу і падпітвацца, да. На жаль, не ўсе тады змаглі прыехаць, але 10 чалавек нас тады сабралося з розных штатаў, і з Каліфорніі нас 3 ж было. Каліфорнія, так, была такой рэпрэзентатыўнай, найбольшым прадстаўніком. Рэпрэзентацыйна. І вельмі прыемна, што наш маёнтак стаў такім АБА-хабам, таму што у той першы раз мы забраліся 10 чалавек, але ж пасля таго за апошніх 4 гады у нас ўжо пабывала тут некалькі дэлегацый ці проста прадстаўнікоў АБА, якія там па розным сваім справам вандруюць і каля Філадэлфіі і Видите, это як нейкая ініцыяцыя, то бок калі ты праходзіш дом Шалігаў і там прынамсі ноч пераначуеш, все, ініцыяваны у АБА. Слухайце, у Філадэльфіі ж і таксама, то бок тут у нас крутое перасячэнне, і мы, дарэчы, калі сустракаліся, пра гэта гаварылі, што менавіта ў Філадэльфіі першапачаткова сабраліся прадстаўнікі розных штатаў і ўтварылі Злучаныя Штаты. Поэтому нам, конечно, было вельмі прыемна праводзіць такія гістарычныя паралелі. Поэтому менавіта ў Філадэльфіі у нас адбылася і першая такая афіцыйная ўжо на такім, скажем, лакальным узроўні мэрыі прэзентацыя, правильно? То бок узняццё сцяга каля мэрыі і з прысутнасцю, да, з прадстаўнікоў мэрыі, там іншых суполак, так. Да, і маем же ж пасведчанне, все там з печаццю, як з пячаткай, як маем. Так, у нас не было тут іншых ніякіх варыянтаў, тому што Філадэлфія гэта першая сталіца Злучаных Штатаў. У нас тут першае метро, першы зоопарк, і гэтак далей. І першая прэзентацыя АБА адбылася таксама у нас у Філадэлфіі. Нам гэта вельмі прыемна. Я памятаю, Надзея, яшчэ той плакат, які ты зрабіла, і ад рукі намалявала лога АБА. Не, падаецца ж, мы яшчэ цішоткі мелі, не? Да, у нас былі цішоткі. Яны былі ўжо падрыхтаваны. Дарэчы, больше іх і няма з тых часоў, толькі ты ёсць. Я маю дакладную недзе ў клазеце там. Не, я маю на ўвазе, што толькі тады мы зрабілі, пасля, да, як бы пакуль не дайшлі рукі. Памятаеце, мы таксама яшчэ прэзентавалі падарожжа ПЧБ, у той час адбывалася. Да, мы сабраліся ж каля музея, да, музей гэта у цэнтры Філадэльфіі, і тады вельмі шмат людзей было, так што дзякую усім тым людзям, хто тады прыйшоў. І тады ж яшчэ са сцягам была гісторыя, таксама мы ж усталёўвалі сцяг.
Так? Да? Так. Ну, потым усе пасля сустрэчы пайшлі Так, туды, да, і гэта. Ну, гэта ўжо як бы другая гісторыя, пра якую мы таксама можам зрабіць стрым. Вось, тут дакладна, мне здаецца, гадзінай мы не абыдземся. Вось, бо Сержуку і Волі будзе шмат чаго распавесці пра Про Вось. гісторыю Так. БЧБ у Філадельфіі. Так. Ну, да гэтага часу вісіць. Так, ён, ну, перыядычна ён атуда знікае, але ж нейкім такім магічным вобразам ён зноў возвращаецца, з'яўляецца на сваё месца. Ось, і у нас тут, дарэчы, была магчымасць поразмаўляць з аднім з тургайдаў, знаете, эти City Tour buses, которые такие двухпавярховыя, ось, якія ездзяць по Філадельфіі. Мы были на украинской акции на День незалежности, и там стоял какой-то хлопак, и он пытался, что тут дарится, мы ему рассказали про эту украинскую тему, и он запытал про наш стяг. Да, так, что это за стяг? Мы так само распавялі, и такие, опа, ты памятаешь, вот когда ты везешь людей по Ben Franklin Parkway, вот там есть такой один столб, где два стяги висят, и он такой, ты знаешь, так. Мы такие, ну, гляди, вот запамятай, что вот той, который сверху, это закат над болотом, это неправильный стяг, тот, который снизу, это стяг свободной Беларуси. И за его ответственна суполка беларусаў Філадельфіі. Таму ён паабяцаў нам, што будзе гэта расказваць на сваіх турах. Вау, слухай, ну гэта супер круто. Ну, то бок, што гэта ўжо замацавалася, і гэта як уже лендмарк, да? То бок, гэта ўжо сябры, калі вы набярэце ў гугле Беларусіан флаг Філадельфія, вам пакажа пін на гэта месца, і там будзе фатаграфіі, там будзе распісана што і як. Вось, затое дзякуй нашаму сябру суполкі Евгену Луцкаму, вось, ён гэта зрабіў для нас. Круто, да, слухайце. Это нейкі новы ўзровень. Ну. Так, мы поставілі кропку на мапе. Так, слухайце, ну, можа быць, калісьці будзем увогуле, ведаеце, з'явяцца такія туры, да, 2020 у ЗША, вось, і паехалі. Філадельфія, там, і гэтак далей. Ну, і кажучы пра гэтыя туры, я яшчэ, ну, бо Філіп сказаў, там, думаў, што я бачылася з Жаннай, і тады ж таксама з'явілася такая ідэя, што раз я ўжо прыляцела на ўсход, ну, на ўсходняе ўзбярэжжа, і як у якасці, ну, першай прэзідэнткі, вось, знікла ідэя, чтобы праехацца па гарадах, і, ну, па шчырасці, мне асабіста было самае цікавае з людзьмі пабачыцца, ну, просто, вот, ведаеце, там, памацаць, абняцца. Ну, але, конечно, выкарыстаць нагоду, што прыязджаеш, собираецца суполка, ну, і я там распавядала, і атрымліваецца ў кожным горадзе. Это потым быў, атрымліваецца, Вашынгтон, Нью-Йорк, Чикаго і Бостон. Вось. І ў кожным з гэтых гарадоў мяне сустракалі якраз прадстаўнікі ўжо АБА у гэтых гарадах, і мы ладзілі такія прэзентацыі, дзе распавядалі, хто мы такія, пра нашыя пляны, місію, задачы, там, і гэтак далей. Ну, і такім чынам, як бы, гучна заявілі пра сабе, а самае галоўнае, самі пазнаёміліся, развіртуаліліся. Ось. І хочу сказаць, што вось тады якраз-такі ўзнікла гэтая традыцыя, прычым яна вельмі натуральна, да, то бок мы неяк не зацверджвалі спецыяльна, але цяпер, ну, калі сябры АБА прыязджаюць там, дзе ёсць АБА, то абавязкова сустрэча, але вельмі часта і якраз-такі і жывем мы адзін у аднаго, ну, бо як так, вось. І, ну, і гэта ўжо як бы, ну, інакш быць не можа, што калі я там лечу ў Філадельфію, што я буду жыць дзесьці ў іншым месцы. Ну, як бы не, я не ведаю, конечно, як Сержук з Воляй, яны вельмі гасцінныя гаспадары. Мы заўсёды у нас адчайныя дзверы. Так.
Нават нашы дзеці, калі мы вандруем па Злучаным Штатам і ляцім у якісьці горад, першае пытанне, ці ёсць там беларусы, ці будзем мы бачыцца з беларусамі, ці ёсць там аба. Ну і гэта вельмі крута. Я думаю, што гэта такая рыса і наша амерыканская, якая утварылася, але і тая, ну, і еўрапейская ўвогуле па ўсяму свету. Вот это просто цяпер ты ляціш кудысьці і, ну, не просто там паглядзець горад, а так, што яшчэ з беларусамі сустрэцца там, ну, хаця бы пазнаёміцца, то бок цяпер гэта, ну, просто неад'емная нейкая частка. Ну, вот вы зараз, да, былі ў Варшаве, да, там уже перасустракаліся, ну, там Варшава — это другі Менск, ці там які. Так. Да, там, Гэта сталіца мастацтва, гэта сталіца Культуры Беларусі беларускай. зараз. Беларускасці. Это таксама неверагодна, што ты ідзеш па гораду і ты адчуваеш рэч, больш рэчы, ну, правда, расійскай, чым польскай, але ж гэта расійская рэч, гэта в асноўным беларусы ці украінцы. Самае крутое, што было для мяне, такая апошняя кропка гэтай нашай вандроўкі, уже апошні вечар, мы уже едзем там дадому на Уберы до свайго апартмента, і я так уже пацынаю у гэтым самаходзе, і сквозь сон я слышу, што GPS размаўляе по-беларуску. І я просто думаю, ну не может такого быть. Не может быть. Мы не маем беларускай мовы у Google Map. Гэта мара какая-то, просто я стаміўся. Адчыніў вочы, гляджу на экран гэтага GPS, і так, это по-беларуску. Я пытаю у нашего кіроўцы, так, а вы беларускай мовы? І он такой, ну так. З Баранавіча. І вот мы с ним поразмаўлялі. Беларускай мовы з Баранавіча. Не просто беларус, а беларус беларускамоўны. Так што, мабыць, гэта будзе новы абаўскі праект, зрабіць Google Map. Давайте, гэта было бы круто. Так что, ну, можна і не толькі абалцкі, а якраз таки вот там Сіліконовую даліну под гэта, вось там Тэхас, карацей, Паўночную Караліну, вось, якраз там, дзе хабы такія. Вось, так што беларусы, вот, гатовы праект, калі ласка. І у нас з'явілася одно пытанне ад чаму не? Колькі зараз усяго сяброў у АБА і што азначае быць сябром, якія абавязкі і так далей. Колькасць мы не раскрываем па прычынах бяспекі, вось, поэтому у нас даволі шмат сяброў, яны застаюцца ананімнымі. Вось. І што тычыцца, што значыць быць чальцом АБА, ну, тут крышку такой бюрократычнай інфармацыі, то бок на сённяшні дзень у АБА ёсць 3 магчымасці, як стаць сябрам, то бок 3 розных узроўня сяброўства, membership. То бок калі вы з'яўляеце, ну, па-першае, вы павінны жыць на тэрыторыі Злучаных Штатаў у нас. Пажадана стала і быць рэзідэнтам. І калі вы з'яўляецеся, напрыклад, аўтарам даволі вядомага беларускага праекта, або вы з'яўляецеся лідарам ці актывістам суполкі беларускай, ці гэта, напрыклад, арганізацыя як non-profit. Вось. І калі ваша дзейнасць вашай суполкі супадае з нашымі мэтамі, які можна прачытаць на сайце abatogether.org і статут, вось, тады вы можете падаць заяўку і увайсці ў борд, стаць сябром барда АБА. Вось. Ну, пасля там пэўныя працэдуры. То бок, ну, гэта такі, як бы, найбольш заангажаваны спосаб. І гэта, конечно, накладае вельмі шмат абавязкаў, то бок прысутнасць на кожнай сустрэчы і праца паміж там і гэтак далей.
Вось. Наступны момант гэта ганаровы сябра, то бок калі вы таксама вядомы беларус або адданы беларус і гэтак далей, вам вельмі блізкія нашыя мэты, нашыя задачы, але ну, вы заняты ў іншых праектах, але хацелі бы прадстаўляць іх. Тады можете падаць заявку, каб стаць ганаровым сябрам. І трэці момант, ён называецца стаць сябрам прыхільнікам, то бок вы ўваходзіце, плаціце сяброўскія складкі раз на год і такім чынам далучаецеся ўжо ў якасці сябра прыхільніка. І не хочацца страчаць вельмі шмат часу, тым больш гэта все вельмі падрабязна прапісана ў статуце, які можна пачытаць на нашым сайце, і там ужо у кожнага ёсць пэўныя свае абавязкі. Ну, у сябра прыхільніка іх найменш, да, то бок тут хутчэй як падтрымка, у тым ліку і фінансавая, і ў прынцыпу сам сябра і вырашае, наколькі ён хоча быць заангажаваным. То бок мы адкрыты, і праектаў у нас вельмі шмат. Вось, але ну, як бы тут уже вырашаюцца самі зараз. Я якраз таки скіну сайт, раз мы пра яго размаўляем. Вось. І калі маеце яшчэ пытанні, зараз добры час іх задаць, потому што мы ўжо будзем хутка скончваць. Вось. І пакуль мы размаўляем, каб не проста так мы сабраліся, а з карысцю. Вось, бо АБА зараз якраз такі падтрымала ініцыятыву праваабарончага цэнтра «Вясна» і заклікае, і робіць такую кампанію з заклікам вашых прадстаўнікоў у палаце прадстаўнікоў Кангрэса і сенатараў, каб падпісаць петыцыю аб вызваленні Алеся Беляцкага і палітзняволеных. Поэтому мы будем вам удзячны. Калі вы падпішыце праз Resist-Bot нашу петыцыю, вось, ну, яна наша толькі умоўна, потому што мы яе ну, запустили. Вось, там ужо, дарэчы, больш за 220 чалавек падпісалася, так што давайте дагонім до 250. Вось. Такім чынам, ну, гэта тое, што мы можам рабіць, да, то бок палітвязні, іх сем'і, Алесь Беляцкі, які вось трэці дзень народзінаў ўжо праводзіць за кратамі, яны не могуць гаварыць, а мы можам быць гучнымі, так што давайте будзем іх галасамі. Ну, а спосаб зварота менавіта да сяброў Кангрэса мы іх выбіраем, то бок суадносна адзін з іх абавязкаў чуць нашыя патрэбы. Вось, поэтому гэта такі цалкам легальны спосаб, якім можна скарыстацца і падтрымаць палітвязняў. Вось. Так, што тут Ваня панапісаваў? Распачытаем. Ваня, прывітанне. Дзякуй, што ты далучыўся. Негледзячы на, так сказать, падзеі ў Паўночнай Караліне, вось яна, дух АБА не адпускае. Так, ага, Ваня піша таксама пра свае ўспаміны. Дзякуй вялікі, што далучыў. Вось, ну, давайте, можа быць, тады некалькі слоў, как кожны скажа напрыканцы. Вось, можа, пажаданні для АБА і для іншых людзей у Штатах. Ну, крацей, што вам хочацца сказаць напрыканцы нашай сустрэчы. Філ? Слухайте, ну, падаецца, важліва казаць тое, што мы адчынены да любых новых праектаў, нават не толькі ад чальцоў ці сяброў АБА. І асноўная мэта АБы была і, падаецца, застаецца гэта падтрымка адна аднога. І вось нават тыя праекты, якія там нехта мае там на нейкія там ідэі, нейкія там думкі, што пажадана было б зрабіць, але не мае там нейкіх там рэсурсаў, я не ведаю. Мы адчынены, мы заўсёды жадаем дапамагчы, і звяртайцеся, прыходзьце, далучайцесь і давайце нешта рабіць разам. Дзякуй, Філіп. Я б хацела сказаць, што так сказать, працягнуць думку Філіпа, што АБА гэта асацыяцыя, то бок гэта платформа, то бок у нас няма гарызантальнай структуры, у нас ёсць вертыкальная структура. Мы карыстаемся структурай нон-профіта, потому што, ну, нам
патрэбна, да, то бок это як вымога, да, самой структуры пабудовы недзяржаўных арганізацый у Злучаных Штатах, але ж гэта платформа, то бок это вы маеце сваю арганізацыю і можете мець свайго прадстаўніка, але гэта толькі адзін са спосабаў. У нас таксама за апошнія гады з'явілася шэраг партнераў, якіх мы вельмі любім, паважаем і робім разам. То бок не абавязкова ўваходзіць у АБА, чтобы штосьці рабіць, і вот такія гарызантальныя сувязі, якія мы змаглі пабудаваць, у тым ліку дзякуючы АБА, то бок сёння, на сённяшні момант у нас і Злучаныя Штаты пакрыты такімі сувязямі, нітачкамі працягнуты ад штата да штата, ад горада да горада, але ж і таксама да іншых краінаў свету, менавіта свету. То бок мы сапраўды ведаем адзін аднаго, пры патрэбе, конечно, вельмі хутка можам скантачыцца, поэтому калі ласка, калі вам цікава працаваць АБА або ў рамках нейкіх іншых, самае галоўнае, як бы дасягнуць нашых мэтаў, свабоднай Беларусі, распаўсюд культуры, гісторыі, мовы беларускай, падтрымка беларускай ідэнтычнасці, калі ласка, мы адкрытыя да размоў, перамоў, супрацоўніцтва. Так, сябры, калі вам цікава беларускасць у любой ёй іпастасі, вы жывеце здесь у Злучаных Штатах, вы прадстаўнік арганізацыі ці проста індывід, далучайцесь, таму што нам цікавы новыя ідеі, нам патрэбна дапамога, чым больш людзей дадасца да АБА, тым мы болей зможам зрабіць. І чаму гэта цікава для вас? Напрыклад, калі вы прадстаўнік нейкай маленькай суполкі, у нас ужо ёсць наработаная база, у нас есть свой собственны наработаны нетворк, і таму вашы нейкія ідэі будзе прасцей на самой справе вырабіць, калі мы будзем гэта рабіць разам. Дзякую. Так, то есть АБА працягвае быць той самай пляцоўкай, тым самым парасонам, і мы заўсёды адкрыты да новых ідэй, да новых праектаў. Мне сёння было такое вельмі такое добрае пачуццё, такой столькі гонару было, калі я наконт скачала сабе аўдыокнігу «Марсіянін» праз Apple Books, і я бачу лога АБА там. Так. Гэта круто. Да, так што, калі ласка, падпісвайцеся на праект Audiobooks па-беларуску. І зусім недаўна выйшаў пераклад на беларускую мову на ўсіх пляцоўках у электронным фармаце, у папяровым фармаце і у аўдыёфармаце кнігі «Марсіянін» па-беларуску. І давайце усе яшчэ раз скажам вялікі дзякуй Мікіце Белаглазаву, Воллі, Наталлі, усім тым, хто падтрымаў фінансава гэты праект, што гэта стала магчыма, і што у АБА з'явілася наша першая кніжка. Дзякуючы Мікіце і ягонай камандзе. Сябры, вялікі дзякуй, што вы сёння далучыліся. Мне здаецца, вельмі мы добра паўзгадвалі, бо, ведаеце, час ляціць, забываецца нешта. А так вот на 4-ю гадавіну мы сустрэліся і ўзгадалі, як гэта было. І дзякуй вялікі ўсім, хто нас сёння глядзеў, задаваў пытанні, каментары. Калі ласка, падпісвайцесь на канал АБА, а таксама нашы сацыяльныя сеткі, калі вы хочаце ведаць, што адбываецца у беларускай дыяспоры США. Адзінае, што, калі ласка, памятайце пра бяспеку, то бок рабіце гэта толькі, калі вам бяспечна. Потому што Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы, якраз калі нам спомнілася 4 гады, была прызнана рэжымам беларускім экстрэмісцкім фармаваннем на Беларусі, поэтому, калі ласка, памятайце пра гэта, калі вам небяспечна, не падпісвайцеся, мы адчуем вашу падтрымку і без.
Гэта быў падарунак ад рэжыму нашай арганізацыі. Знак Да. якасці. Таму Ну, але мы на наступную ступеньку, да, вось, як бы всталі, і мне здаецца, што гэта нават нам дапамагло, скажем так, яшчэ больш працаваць, вось, ну і з больш адкрытым забралам, я бы так сказала. Поэтому, вось, дзякуй вялікі за нашу сённяшнюю сустрэчу. Мы будзем рыхтаваць да вас разнастайныя цікавыя стрымы, калі вы маеце ідэю, калі ласка, таксама прыходзьце да нас. Можа быць, вы хочаце стаць удзельнікам стрыма, то мы абавязкова з вами звяжемся. Вось. Ну і традыцыйна, жыве Беларусь! Жыве вечна! Да побачення. Да пабачэння! Да пабачэння.